Привітання! Тут гісторик Олесь Белы, і ми з вами працягваем разбираць сітуацыю, якая склалася у Беларусі, ва ўсходняй Літве пасля паражэння паўстання 1730-31 гадоў. І мы з вами сёння паразмаўляем пра тое, як Расійская імперія, пачынаючы вось з 1830-х гадоў, стварала патрэбных ёй беларусаў. На пачатку 19 стагоддзя, на момант далучэння да Расійскай імперіі, на тэрыторыі сучаснай Беларусі пражывала прыкладна каля 60% уніатаў ці грэка-католікаў. Вось, праваслаўных было, не ведаю, можа там, скажем, 10-15%. Правда, у некалькіх хваляў было прымусовае ўз'яднання яшчэ да канчатковага скасавання уніі ў 1839 годзе, але і на пачатак 1830-х не менш за траціну, ці можа 40% насельніцтва заставаліся грэка-католікамі. Расійскі ўрад, канешне, рабіў істотныя захады, каб паменшыць уплыў рымска-каталіцкага касцёла на грэка-каталіцкі і польскамоўнай шляхты, каб набажэнства і унутраны выгляд уніяцкіх цэркваў наблізіць да зыходных праваслаўных формаў. Тым не менш, адчувалася, што вось гэта ключавы момант змагання за будучыню краю Беларусі і Літвы і за яе цывілізацыйную арыентацыю. І скасаванне уніі было самым такім надзённым праектам для Расійскай імперіі. І тут трэба сказаць пра пазіцыю многіх уніяцкіх святароў, асабліва з маладога пакалення. Многія з іх адчувалі сябе доўгатэрмінова пакрыўджанымі былой Рэчы Паспалітай, а таксама рыма-католікамі, як мы казалі, што першую траціну 19 стагоддзя польская культурная дамінацыя нават узмацнялася. І грэка-католікі, як правіла, пасада прыходскіх святароў, парахаў пераходзіла ад бацькі да сына, і яны адчувалі сябе такімі на другіх, трэціх ралях у гэтай цывілізацыі Рэчы Паспалітай, якая фактычна працягвала існаваць. І многія з іх задумаліся, ці не будзе для іх пераход гэты пад патранаж Расійскай імперіі, вяртанне ў праваслаўе, і не толькі чыста паводле абраду, паводле веравызнання, але і ў цывілізацыйным сэнсе. Ці не будзе ли гэта для іх такой выгаднай здзелкай? І сапраўды трэба прызнаць, што у былой Рэчы Паспалітай было шмат розных несправядлівасцяў, а вось гэтае стаўленне да грэка-католікаў, іх фактычная дыскрымінацыя і ў часе самой Рэчы Паспалітай, і ўжо пазней, калі гэтае польскамоўнае грамадства часткова і ўключала іх у свой склад, але так не гатова было паўнавартаснымі суграмадзянамі лічыць. Гэта было, можа быць, адной з самых фатальных памылак цывілізацыі, груба кажучы, польскай, цывілізацыі Рэчы Паспалітай, у тым, каб захаваць гэты культурны плыў, захаваць саму цывілізацыю, захаваць еднасць розных этнічных народаў, якія складалі гэтую Рэч Паспалітую. І за гэтую памылку, за гэтую палітыку давялося заплаціць дарагую цану. Бо фактычна ліквідацыя уніі ў 1839 годзе она была падрыхтаваная і здзейсненая рукамі кіраўніцтва самой уніяцкай царквы, перш за ўсё мітрапаліта Іосіфа Семашка, і яго паплечнікаў, сярод якіх трэба, канечне, назваць імя Міхала Баброўскага. В прынцыпе, ён быў чалавек, які падышоў вельмі блізка да фармулявання такой
пазітыўнай беларускай нацыянальнай ідэі, ну амаль што незалежніцкай. Ён быў вялікі эрудыт, адкрыў вельмі шмат важных рукапісаў кірылічных, якія пралілі новае святло на гісторыю пісьменства, там беларускамоўнасць, старабеларускага у былой Рэчы Паспалітай. Ён быў прыхільнік памяркоўны, можа быць, адраджэння літаратурнай беларускай мовы. Ну, але в свой час справа філаматаў, разгром філаматаў у 1823-24 годах, рэпрэсіі, у выніку якіх ён страціў сваю пасаду ў Віленскім універсітэце, яго зламалі, і паступова пад гэтым уціскам царскім, жандармскім ён пераходзіць на лаялісцкія пазіцыі, значыць, і пачынае рухацца ў бок прыняцця некрытычна ўсёй гэтай царскай улады, асуджэння той старой Рэчы Паспалітай, якая сапраўды шмат у чым была несправядлівай да грэка-католікаў. І фактычна многі, скажем так, сфармулёвак беларускай мінуўшчыны, зроблены Бакброўскім, іх можна трактаваць дваяка, і ў такім сучасным незалежніцкім духу, і ў такім царскім лаялісцкім. Напрыклад, Баброўскі быў ці не першым, хто пачаў акцэнтаваць, што статут Великага княства Літоўскага быў напісаны і першыню надрукаваны у трэцяй рэдакцыі на старабеларускай мове, таму што наступныя выданні рабіліся па-польску. І гэта якраз тое, чым ганарыцца і беларуская такая незалежніцкая думка. Але трактаваць можна і так, што беларуская мова – гэта адно з некалькіх наречий, як тады казалі, рускага языка, і што беларусы – гэта адна з 3 галінаў рускага племені, трыадзіна рускага народу. І што, в прынцыпе, статут быў надрукаваны па-руску, а ён так і казалі, што тады у 16 стагоддзі не быў ужываны тэрмін беларуская мова. Так і казалі, язык рускі. І такім чынам весь гэты патрыятызм, ён робіцца хутчэй агульнарускім, чым такім уласціва беларускім, як мы гэта сёння разумеем. Заходнія русы быццам бы ганарацца гэтым фактам. Але гэта беларускамоўнасць, статут становіцца галоўным, і сам статут робіцца такім чыста філалагічным помнікам, якім коляць вока палякам, што кажуць, што не, менавіта не па-польску быў напісаны, а па-беларуску. І гэта як бы робіцца такім інструментам змагання супраць польскага засілля, але пры гэтым цалкам ігнаруецца той факт, што статут – гэта ж прававы дакумент, што гэта фактычна аналаг Канстытуцыі, што гэта асноўны закон, і што ён надзяляе грамадзянскімі, рэлігійнымі свабодамі, прынамсі, всю гэтую шляхту. А пазней, як бы, ў далейшым развіцці Канстытуцыі 1791 году, як бы, і мяшчанаў, і патэнцыйна сялянаў таксама. Гэта замоўчваецца, і, аказваецца, статут можна і скасаваць, як было зроблена ў 1731-40 годах, і скасаваць гэтай самай свабоды, але працягваць ганарыцца ягонай беларускамоўнасцю. Прычым нават і беларуская мова аказваецца не абавязковай для ўшанавання, таму што у разуменні заходнерускім гэта быў варыянт рускага языка. 30-е гады, 1830-е гады, гэта быў час фармулявання такога беларускага, быццам бы патрыятызму, але ў складзе трыадзінага рускага народу. Тут можна назваць і іншыя імёны. Напрыклад, Іван Грыгаровіч, такі быў святар праваслаўны, ён і выдавец, і гісторык, археограф. Яшчэ ў 1920-х годах ён выдаў такі беларускі архів древніх грамат. Важны твор, але таксама такі, які
пераасэнсоўвае гісторыю 16-17 стагоддзяў у такім агульнарускім ключы. І одно з выданняў, падрыхтаваных Грыгаровічам, збор твораў праваслаўнага епіскапа магілёўскага ці беларускага 18 стагоддзя Григорія Каніска. Ён трапіў на вока Александру Пушкіну, які вельмі уважліва яго прачытаў, напісаў рэцэнзію ў сваім часопісе «Современник», это уже задолго до смерти в 1636 годзе. И вельмі захапляўся там Пушкін асобай Григорія Каніска. И вядомую такую фразу, якая стала мемом, что там у Беларусі, ну и во Всходней Литве, про якую мы кажем так само, там живет народ издревле нам родной. Ну и яшчэ одно імя абавязкова трэба назваць, гэта таксама выхадзец з былых уніятаў, і это, відаць, самы такі важны, самы знакавы з усіх гэтых заходнерусаў, беларусаў 19 стагоддзя. Это Міхал Каяловіч, які, ну, ён называў сябе гісторыкам, але пры гэтым ён падкрэсліваў, што ён адкідае прынцып аб'ектывізму у гісторыі, казаў, што аб'ектыўнай гісторыі не існуе. Фактычна ён рабіў гісторыю інструментам такой даволі грубай прапаганды, і шмат ён проста падтасоўваў фактаў і імкнуўся давесці, што вось былая Рэч Паспалітая, гэта было такое, ну, умоўна кажучы, пекла, а ў ёй жыў пераважна гэты пакрыўджаны палякамі, католікамі беларускі народ, як частка гэта трыадзіна рускага народу. І ён высунуў таксама вельмі важную ідэю, што беларусы гэта ўсе, хто размаўляе па-беларуску, а адпаведна, што вось гэтая краіна, гэтае расселенне, дзе пераважае беларуская мова, гэта і ёсць Беларусь. Гэта была такая ідэя абсолютно новая на той момант, і фактычна яна так уключала вось гэтых старакатолікаў усходняй Літвы, якія па паходжанні былі на самой справе літоўцамі, яны ў сваім гістарычным мінулым ніколі не былі часткай рускага народу. Але вось праз тое, што яны па мове славянізаваліся, ці, вось як мы сёння кажам, беларусізаваліся, яны таксама рабіліся патэнцыйнай вось гэтай здабычай гэтай тэорыі трыадзінства. І менавіта на гэтай падставе можна сцвярджаць, што Вільня і Віленскі край, у якой размаўляюць таксама пераважна, ну, як там языкам простым, этой простай мовай па-тутэйшаму, ці з пункту гледжання ўжо пазнейшых філолагаў на беларускай мове, што гэта таксама быццам бы частка, спрадвечная частка Беларусі, хаця моўная беларусізацыя гэтага рэгіёну даволі позняя з'ява, якая ўжо так пачынае праяўляцца ў 18 і 19 стагоддзі, і нават канчатковая яна ўжо ў канцы 19 стагоддзя дасягнула такого апагею, што гэта таксама не Літва ніякая, што гэта Беларусь, а ў сутнасці Русь, і што гэта быццам бы такія памылкова ці злачынна паланізаваныя праз касцёл гэты рускія людзі, якіх трэба вярнуць. Ну, у ідэале нават і праваслаўе, але нават калі яны застануцца католікамі, то трэба з іх зрабіць все роўна максімальна лаяльных да царызма, да вось гэтай рускай цывілізацыі з усімі яе адсутнасцю грамадзянскіх свабод, з эканамічнымі несвабодамі. Вось трэба іх зрабіць рускімі людзьмі праз беларускасць. Ну, на жаль, трэба сказаць, это мы, конечно, уже адбегаем храналагічна ад 19 стагоддзя, бліжэй да нашых часоў, што, ў прынцыпе, вось гэтая лінія, закладзеная у беларускую ідэю вось ад самого пачатку, ад 1830-х гадоў,
яна фактычна ўвесь час дамінавала над вось той беларускай незалежніцкай, якая была сфармуляваная на пачатку 20-го стагоддзя. І фактычна пры ўладзе ці там блізка да ўлады стаялі менавіта прадстаўнікі вось гэтай лініі Баброўскага, Грыгаровіча, Кайловіча, Шпілеўскага, Пушкіна, калі хочаце, народ из древлі нам родной, а не ідэя незалежнага існавання Беларусі як асобнай краіны. І вось гэтая опцыя, калі мы кажам пра весь выбар опцыі гэтых 1830-х гадоў, яна і была асноўнай з пункту гледжання Расійскай імперіі. Ну, яна атрымала найбольшую рэсурсную падтрымку, таму што гэтых людзей сталі прывячаць. Імперія, ну, не адразу, яна, конечно, была такая непаваротлівая, яна рыпела, але ў выніку яе механізм запрацаваў так, як трэба. І вось гэтую беларускасць, як частку трыадзіннай рускасці, пачалі паступова прасоўваць. Прычым, ну, для яе нават ўсё 19 стагоддзя не было нават патрэбна, скажем, даваць дзецям пачатковую адукацыю на беларускай мове. Ну, калі вы ўжо прызнаеце, што існуе вось гэтая гутарка беларускай мовы, ці нарэчы, ну, так давайте спрасцім хаця б вось дзецям, сялянскім дзецям набыццё пачатковай адукацыі. Не, нават гэтага не было зроблена. Фактычна ніякіх такіх саступак вось гэтай беларускай ідэнтычнасці не было зроблена, просто фіксацыі, што вось як бы ёсць такія беларусы, але яны як бы проста рускія людзі. Гэта проста мясцовая назва рускіх людзей. Вось. Ну, пра гэтую опцыю пакуль што ўсё, але была таксама, канешне, і опцыя літвінаў, але, як не дзіўна, літвінаў таксама можна было разумець як такі народ мясцовы, цалкам лаяльны да Расійскай імперіі, прычым цягам усёй гісторыі. Але пра гэта мы паразмаўляем ужо ў наступным сюжэце.